Беларускі аўтобус з дзіцячай футбольнай камандай трапіў пад атаку ў Расіі. Так інфармуюць расійскія медыі. А расійскія следчыя кажуць пра тэракт. Узбуджана крымінальная справа. Аўтобус з выхаванцамі рэчыцкага футбольнага клуба нібыта накіроўваўся з Гомеля праз прыфрантавую зону ў Расіі ў Геленджык і быў атакаваны на трасе А-240 у Бранскай вобласці. Адлегласць ад гэтай дарогі да мяжы з Украіны складае ад 30 да 90 кіламетраў на розных участках. Расійскія следчыя сцвярджаюць, што ў аўтобусе знаходзіліся 44 чалавекі, у тым ліку 28 дзяцей. Паводле іх звестак загінула адна жанчына, яшчэ 6 чалавек атрымалі раненні. Імя загінулай жанчыны назвалі онлайнеру ў Гомельскай абласной федэрацыі футбола. Вядома, што Вікторыя Гарошка родам з Луганска. Жанчына суправаджала маладых футбалістаў у паездцы. Канешне, трэба ў першую чаргу думаць пра тое, што група, якая ехала па прыфрантавой тэрыторыі, фактычна абсалютна спакойна гэты маршрут быў пракладзены кімсьці. Мне падаецца, што частка беларусаў, якія жывуць унутры краіны, заплюшваюць вочы на тое, што вайна адбываецца проста вось на парозе каля нашага дома, і гэта адбываецца ўжо 5 год. І ясна, што калі дзяржава не спраўляецца з гэтымі задачамі прапрацоўвання маршрутаў, бяспечнага перасоўвання людзей па небяспечных тэрыторыях, то гэтым мусяць займацца самі людзі і вырашаць, ці варта сваіх дзяцей адпраўляць на адпачынак у рэгіёны, у якіх ідуць баявыя дзеянні. Паміж Расіяй і Украінай ідзе вайна, і пра гэта трэба памятаць, каб не дапускаць вось такіх сітуацый. Гэта не першая паездка дзяцей з Рэчыцы ў Геленджык. Яны штогод ездзілі туды на аздараўленне, дзе таксама тренироваліся і удзельнічалі ў спарынгах з мясцовымі камандамі. Алло, Анечка, ну как у вас там обстановка? Ну, пока ждем еще. Ждете автобуса, да? Да. Дети в спортзале, Костя в кровати лежит, ну, это, на раскладушке. Угу. А Даник с мячом играет с детьми. Ясно. Все хорошо у вас там? Ну да, поели. Все. Нормально. Хорошо, добренько. Все, спасибо большое. Незалежна пацвердзіць абставіны здарэння і тое, хто менавіта стаяў за атакай, пакуль немагчыма. Расійскія ўлады ускладаюць адказнасць на Украіну, аднак доказаў публічна не прадставілі. У Генштабе ўзброеных сілаў Украіны заявілі, што ў гэты перыяд Украіна не выкарыстоўвала дроны па цэлях на тэрыторыі Бранскай вобласці. Гэтыя паведамленні яны назвалі чарговай інфармацыйнай правакацыяй Крамля. Колькі прапаганды і не кажы, што ў нас мірнае неба, у выніку ахвярай стануць беларускія дзеці, акурат ад таго, што ідзе вайна, а беларуская прапаганда максімальна спрабуе яе проста выключыць з парадку дня і жыць быццам бы нічога не адбываецца. Святлана Ціхановская выказала спачуванне ў сувязі з гэтай атакай. Гэту вайну распачала Расія. Яна агрэсар, менавіта яна нясе галоўную адказнасць за кожную смерць і кожнае раненне, звязанае з гэтай вайной. Але вінаватыя і тыя прадстаўнікі дзяржавы, хто безадказна адправіў дзяцей праз памежную зону ваенных дзеянняў, сказала Святлана Ціхановская.